Клятва Марата Казея. Микола Чернявский. Як напал на нас ворог зненацку, от криви поборвел далегляд, за родину, за маті, за батьку, мужно помстить поклявся Марат. Я отпомщу, почули березки, я отпомщу, почули бары, и понесли от вёски до вёски эту клятву Марата сябры. Ды бяда все ж сустрэла Марата, у засаду потрапіў Марат. Адбіваўся хлапчына заўзята, ды раптоўна заціх аўтамат. Сонце промень крывавай полоской у вачах мільгануў, пацямнеў, затуліць не паспелі бярозкі. Родны бор засланіць не паспеў. Абступілі чужынцы Марата, да сваіх не прабрацца ўжо, не. Хоць патронаў няма, ёсць граната. Падыходзьце, бярыце мяне. І ўзняўся накарнікаў рушу гневам помстым. Граната ў руках. Не, ён клятвы сваёй не парушыў і застаўся жывым у вяках. Юныя абаронцы, Алесь Махнач. Непрытомнага бойца осторожно сняли с носилок и поклали на цегляную подлогу. Его моцно контузило выбухом. Покидаючи лазарет, сказал Петя Васильев: у пограничной крепости над Бугом третий день лютовала война. Усе, кто мог трымать в руках зброю, были там, наверсе, где нестиханно гремел бой. У подвальном лазарете было тесно, не хапало матрацев, шинялев, и пораненых клали на голую подлогу. Полоска светла, что скупо пробивалась в лазаретное окенце бойницу, потемнела от дыму. Как не ходить в Обманском, Валя Зенькина и Нюра Кижеватова запалили саморобную газовку с гильзы снаряда. Загадываю, не дазваляць цяжкараненым займаць оборону, прогучаў з цёмнага праёма дзвярэй голос лейтенанта Андрея Кижеватова. До войны лейтенант быў начальником пограничной заставы, а цяпер разом с іншымі камандирамі кіраваў обороной одного з участкаў Брэсцкай крэпасці. Нюра здагадалася. Бацька прыходзіў, каб сказаць, што ён жывы і здаровы, і вядома глянуць на яе дачку. Як яна тут у гэтым пекле? Тым часам Валя Зенькіна узяла газоўку, падышла да байца, якога прынеслі Петя Васильев і яго сябры, юныя абаронцы. Пагранічнік. Гэта слово балюче, як стрэмка, кальнула Нюру. Яна кінулася да кантужнага байца, глянула ў твар і пазнала пасыльнага, які часта прыбягаў да яе бацькі. Бабронак, з нашай заставы. Дзяўчынкі прыўзнялі пагранічніка, далі яму вады. Баец застагнаў, расплюшчыў вочы, затрымаў здзіўлены позірк на Нюры. Вы ў лазарэце, сказала Нюра. Вас не поранили, только контузило. Пограничник заварушился, пачаў обмацывать руками подлогу вокруг себе. Дзяўчынкі адразу здагадаліся, что его так беспокоить. Ваша винтовка тут, не тревожьтеся, заговорила Валя. Вось яна. Только вам нельзя уставать. Ляжите. Боец здавалася. Не чуць, што кажуць дзяўчынкі. Ён усё яшчэ не мог здаўмецца, як трапіў сюды, у гэты цёмны падвал. Дзе яго баявыя таварышы? Ён з цяжкасцю падняўся і, абапіраючыся на вінтоўку, ступіў крок, другі, да вузкай палоскі святла у сцяне. І пахіснуўся. Вось, упадзе, зноў страціць прытомнасць.
Валя падтрымала яго, давяла да акенца байніцы. Бой працягваўся.